Добрый вечер. З вами Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Як прайшоў 231 дзень пратэстаў і трэці дзень пратэставай вясны, распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. На пратэставая вясна 2021. На вуліцы масава выйшлі сілавікі. Людям страшна, але ў адзін цудоўны момант гэты страх будзе выціснуты разуменнем таго, што агубляць ужо няма што. Хамаватая зухаватасць. Дыпламатычны канфлікт у сям'і Макея. Тэатр мастацтва адлюстроўваць. У пратэставай вясне 2021 узялі ўдзел сотні пратэстоўцаў і тысячы сілавікоў. Апошнія нават зладзілі парад спецтэхнікі на сталічных вуліцах, а так званыя ябацькі аўтапрабег. Улады кажуць, што пратэставых акцыяў сёння не было. Аднак пры гэтым былі жорсткія затрыманні. Падрабязней аб пратэставай суботе Ірына Карніенка. Вот такая красота прямо из окна. Сёння ў Беларусі мелася распачацца пратэставая вясна. Раніцай шэраг тэлеграм-каналаў супольна з незалежным аб'яднаннем сілавікоў «Байпол» апублікавалі план дзеянняў. Людзей заклікалі збірацца спачатку ў раёне плошчы Якуба Коласа, а затым на плошчы Бангалор. Увесь цэнтр Менску загадзя ачапілі сілавікі, заехала спецтэхніка. Сілавікамі былі перакрыты некаторыя вуліцы ў раёне плошчы Бангалор. Абодва бакі чакалі вялікую колькасць людзей. Прагназавана гэтай вялікай колькасці не адбылося і не магло адбыцца, таму што частка людзей проста запалохана, частка людзей у апатыі і не разумее, дзеля чаго рызыкаваць і навошта выходзіць. Адносна шмат невялікіх акцый па дварах, і аблавы ў раёне плошчы Бангалор. Упраўленне следчага камітэту яшчэ да абвешчаных акцыяў заявіла пра завядзенне крымінальнай справы паводле факту заклікаў у тэлеграм-каналах выходзіць на пратэсты. Разам з тым ведамства папярэдзіла, што да крымінальнай адказнасці будуць прыцягнутыя ўсе затрыманыя сёння на акцыях пратэстаў. Запалохванне, страх – гэта досыць складаная эмоцыя, гэта досыць складаны метад, і тут можна пераціснуць. І калі пераціснеш, то атрымаеш адваротную рэакцыю, але ў адзін цудоўны момант гэты страх будзе выціснуты разуменнем таго, што агубляць ужо няма што. Удзень сілавікі адкрылі сапраўднае паляванне на мірных жыхароў і ладзілі кропкавыя затрыманні па ўсёй сталіцы. А пасля абеду ў тэлеграм-канале «Муз Беларусі» з'явілася інфармацыя пра затрыманне людзей з колюча-рэчачымі прадметамі і пісталетамі. Некаторых з іх показалі на відэа. Расскажи, за что задержан? Взяли, что у меня там нож был, газовый баллончик, аэрозольное устройство, пусковое устройство. В несанкционированных массовых мероприятиях участвуешь? Где вы были задержаны? На Пушкина. Что при себе было обнаружено у вас? Топор. У той жа час Міністэрства ўнутраных справаў заявіла, што ў Беларусі пратэставая актыўнасць прыблізілася да нуля. Пратэсту няма, а затрыманні ёсць. На момант стварэння матэрыялу праваабаронцы паведамлялі пра амаль што сотню затрыманых цягам дня ў Менску. Пры гэтым «Байпол» зазначыў, што сабрацца ў адным месцы пратэстоўцам не атрымалася і прапанаваў беларусам працягваць дэцэнтралізаваныя акцыі пратэстаў. Жыве! Ірына Карніенка, Белсат. На некалькі гадзінаў затрымалі дзвюх рэдактарак «Туйбай», а таксама фатографа, рэдактара і рэпарцёра «Нашай Нівы». Ператрусу ў дамах гарадзенскіх журналістаў. Пасля допыту і ператрусу ў следчы ізалятар пасадзілі вядоўцу «Белсату» Паўла Мажэйку. Чым далей, тым мацнейшыя абвінавачанні і большыя тэрміны пагражаюць журналістам. Падрабязней Яраслаў Сцешак.
Пад затрыманні каля сталічнай плошчы Бангалор трапілі і журналісты. Спачатку стала вядома, што ў аўтазак завялі рэдактарак парталу «Тутбай» Ганну Калтыгіну і Галіну Уласік. Пазней з'явілася інфармацыя пра затрыманне каля Бангалору галоўнага рэдактара газеты «Наша Ніва» Ягора Мартиновича і фотографа Надзеі Бужан. Іхны аўтамабіль спыніла ДАІ. Там жа затрымалі рэпарцёрку нашай Нівы Кацярыну Карпіцкую. А гэтай ночы ў горадні пасля допыту ў Імператрусу у следчы ізалятар пасадзілі Паўла Мажэйку, журналіста і тэлевядоўцу Белсату, кіраўніка гарадзенскага цэнтру гарадскога жыцця, зрабілі фігурантам крымінальнай справы аб рэабілітацыі нацызму разам з вядомым мастаком Алесем Пушкіным. Нагодаю стала дэманстрацыя на выставе партрэта Яўгена Жыхара, камандзіра антыкамуністычнага партызанскага атраду. У вёсцы Бобр, дзе жыве Алесь Пушкін, прадстаўнікі следчага камітэту разам са спецназаўцамі правялі ператрусы. У майстэрні мастака знішчылі карціны і пабілі шкло. Гэта справа палітычная. І як з любой палітычнай справай, я разумею, што спадзявацца тут на логіку, на здаровы сэнс альбо на права не варта. Тут дзейнічае загад. Адвакат перадаў, што Павел Мажэйка пачуваецца ўпэўнена, жывы, здаровы. Сведкам у справе праходзіць журналістка і рэдактарка спецпраектаў парталу Гродна Лайв Ірына Новік. У яе прайшоў ператрус. Таксама стала вядома пра ператрус у Сергея і Вольгі Верамеенкаў, але пакуль невядома, ці ў сувязі з гэтай справай. Верамеенкі – уласнікі гарадзенскай крамы «Адметнасць», ледзь не апошняй, дзе прадаецца нацыянальная сімволіка Беларусі. Паўлу Мажэйку і Алесю Пушкіну пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Моя дачка, калі я вчора прыйшла пасля ўсіх ператрусаў дадому, это было ўжо за поўнач, запыталася мяне, калі тата вернецца. І я ёй сказала: тату арыштавалі, пасадзілі в турму. Злыя людзі незаконна пасадзілі тату ў турму. Тата вернецца тады, калі ў Беларусі пераможа закон. А калі ён пераможа, ужо залежыць ад усіх нас. Такую ж крымінальную справу аб распальванні нацыянальнай варожасці распачалі супраць Анджэя Пачобута, гарадзенскага журналіста, былога палітвязня і актывіста непрызнанага ўладамі Саюзу палякаў перавялі ў следчы ізалятар у Менску. Сёння ў Беларусі 13 журналістаў застаюцца ў няволі паводле крымінальных справаў. Сярод іх аператарка Белсату Дар'я Чульцова і журналістка Кацярына Андрэева, асуджаныя на 2 гады калоніі за вядзенне жывога рэпартажу з разгону пратэстаў на плошчы пераменаў. У жодзінскай турме Кацярыну паставілі на прафілактычны ўлік як асобу, схільную да экстрэмізму і іншых дэструктыўных дзеянняў. А ва ўліковай картцы напісалі слова «змагарка». Яна будзе знаходзіцца на асаблівым кантролі у турэмнай адміністрацыі. На яе камеры будзе такая карычневая картка, гэта сведчанне таго, што вось у камеры ёсць чалавек схільны да экстрэмізму, ёй вызначылі пэўнае месца ў камеры, дзе яна абавязкова мусіць знаходзіцца, калі туды заходзіць наглядчык. Ну і перыядычна яе будуць выклікаць на прафілактычныя гутаркі. На такі ж экстрэмісцкі ўлік адначасова паставілі і Дар'ю Чульцову. Статус захаваецца і пасля этапу. Насамрэч, гэта рашэнне хутчэй не ініцыятыва мясцовай жодзінскай адміністрацыі, а хутчэй загад, які быў спушчаны зверху, пэўная такая інструкцыя, як трэба паводзіць сябе з палітычнымі, якія метады ціску на іх можна выкарыстоўваць. Як адзначае Ігар Ільяш, адмысловая турэмная камісія не прадставіла нават фармальных падставаў для свайго рашэння. Яраслаў Сцешык, Белсат. Супраць бацькі і ўсёй сістэмы. Віталь Макей, сын міністра замежных справаў, раскрытыкаваў заяву беларускай дыпламаты на адрас амбасады ЗША. Уладзімір Макей публічна адказаў уласнаму сыну і іншым крытыкам беларускага МЗС пра сямейна-дыпламатычныя стасункі Анастасія Русецкая. Знарочыста хамаватая зухаватасць. Гэтак былы супрацоўнік Міністэрства замежных справаў Віталь Макей пракаментаваў адказ дыпведамства нашай краіны амбасадзе ЗША, якая павіншавала беларусаў з днём волі. Мне сумна, што мае былыя калегі, да шмат каго з якіх я шчыра адчуваю сяброўскія пачуцці, вымушана мірыцца з сітуацыяй, пры якой немагчыма свабодная стваральная творчасць. Вельмі хацелася б, каб у гэты задушлівы час прафесіяналы захавалі свае веды, навыкі, досвед ды маральныя арыенціры.
Напярэдадні МЗС Беларусі ў адказ на віншаванне амбасады ЗША заявіла пра гатоўнасць даць беларускае грамадзянства амерыканскаму паслу Джуліі Фішер, каб яна магла галасаваць на выбарах, а таксама прапанавала супольна кіраваць Аляскай. Глыбока пранікшыся ўвагаю ЗША да лёсу Беларусі, у якасці кроку ў адказ мы можам зрабіць бескарыслівы ўнёсак у развіццё сельскай гаспадаркі Аляскі і эфектыўнае засваенне яе земляў. Владимир Макей, бацька Віталя, у адказ на крытыку такога дыпламатычнага стылю перарваў працяглае маўчанне ў сацыяльных сетках і апублікаваў здымак свайго сабакі з допісам: Велізарная колькасць каментароў наконт учорашняй заявы прэс-службы МЗС, прытым канстытуцыйная большасць пазітыў, гавораць аб правільнасці і актуальнасці пытання. Дарэчы, гэтая заява датычыць не толькі заакіянскіх партнёраў, але і тых, хто бліжэй. Люблю Беларусь. У міністэрстве замежных справаў Беларусі Віталь Макей працаваў пад кіраўніцтвам свайго бацькі Владимира Макея да леташніх пратэстаў. У канцы верасня 2020 года ён звольніўся. Анастасія Русецкая, Белсат. Гіганцкія заторы бываюць не толькі на дарогах, як высвятляецца, на вадзе таксама. 400 мільёнаў долараў, столькі ў гадзіну каштуе блакаванне Суэцкага каналу. Кантэйнеравоз Ever Given спрабуюць зняць з меля, каб разблакаваць водны шлях. Але сёння гэта зноў не атрымалася. Тым часам з'явіліся новыя версіі прычынаў здарэння з караблём. 321 судно стаіць у чарзе на праход праз Суэцкі канал. Водная артэрыя заблакаваная кантэйнеравозам Ever Given, які захрас на мелі папярок рэчышча. Афіцыйныя звесткі прагучалі на адмысловай прэс-канферэнцыі ў Ісмаілі. Мы забяспечваем іх усім неабходным, пра што яны просяць. Спробы скрануць кантэйнеравоз з месца працягваюцца 5-й дзень. У працы задзеялі магутныя буксіры, а таксама судны з дрэнажным абсталяваннем. З месца здарэння вынялі 20 тысяч тонаў грунту. За самога кантэйнеравоза адпампавалі тысячы тонаў баласнай вады. Аднак намаганні пакуль беспаспяховыя. Мы цяпер у складанай сітуацыі. Вялікі карабель даўжынёй 300 метраў стаў папярок Суэцкага каналу, а шырыня каналу 250 метраў. Рабея не выключыў, што канал мог быць заблакаваны наўмысна. Канчатковыя прычыны паводле яго будуць высветленыя падчас расследавання. Першапачаткова паведамлялася, што інцыдэнт адбыўся праз неспрыяльнае надвор'е. З-за моцнага ветру і пясчаныя буры судна адхілілася ад курсу. Кантэйнеравоз Ever Given сеў на мелі ў паўднёвай частцы Суэцкага каналу ў ноч на сераду. Карабель, што кіраваўся з Кітаю ў Нідерланды, цалкам заблакаваў рух праз канал у абодва бакі. Суэцкі канал — адзін з самых ажыўленых водных шляхоў у свеце. Адкрыты ў 1869 годзе, ён застаецца найважнейшым маршрутам паставак нафты з Блізкага ўсходу, Еўропы і ЗША, а таксама адным з найважнейшых гандлёвых маршрутаў свету. Блакаванне Суэцкага каналу можа каштаваць сусветнаму гандлю ад 6 да 10 мільярдаў долараў на дзень. Анастасія Русецкая, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Міжнародны дзень тэатру беларускія акторы сустракаюць не ў самым святочным настроі. Паводле Беларускага фонду культурніцкай салідарнасці пад рэпрэсіі трапілі больш за 500 дзеячаў культуры, больш за 100 з іх акторы тэатраў. Пра драмы і камедыі, напісаныя жыццём Марыля Дакуцька. Крысціна Дробыш адпрацавала ў Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы 7 сезонаў. У Купалаўскі яна прыйшла па сканчэнні Акадэміі мастацтваў і адразу трапіла ў склад асноўнай акторскай трупы, атрымоўвала вялікія ролі. Я была вельмі шчаслівая, калі я туды трапіла. Я помню, што я хадзіла нейкі час і пра сябе ў мяне ў галаве было: я актрыса Купалаўскага, я актрыса Купалаўскага. Я не магла ў гэта паверыць проста. Гэта было... І я доўга так хадзіла, напэўна, з год. Я ішла на першы збор трупу, просто мне трэслася. Мне адчуванне было, што я просто на 1 верасня іду ў першы клас, штосьці такое. І то гэта было, напэўна, не так хвалююча. Гэта стала домам. Летась разам з калегамі Крысціна выступіла ў падтрыманні мірных пратэстоўцаў і асуджэння гвалту з боку сілавікоў падчас жнівеньскіх падзеяў. Была ў шэрагу 58 актораў і працаўнікоў, якія звольніліся з вядучага тэатру краіны. Ну, мы ўсе пабачылі. Усе бачылі, што адбывалася. І мы не ўяўлялі абсалютна, як можна выйсці на сцэну. Як можна? У нас мусіла быць прэм'ера напрыканцы жніўня, і мы не ўяўлялі, як цяпер прыходзіць у тэатр, як рабіць выгляд, што нічога не адбываецца. Можна было пайсці там, дамовіцца са сваім сумленнем, але як з гэтым жыць потым? Аднак трупа не распалася. Цяпер спектаклі свабодных купалаўцаў можна глядзець на YouTube-канале. Колькі талентаў звялося, колькі іх ідзе жыць!
Вымушаныя шукаць свайго месца ў Вільні былыя акторы гарадзенскага абласнога драматычнага тэатру, якія ў верасні спынілі спектакль праз затрыманне сваіх калегаў, а ў кастрычніку падтрымалі ўсебеларускую забастоўку, калі кіраўніцтва не згадзілася на іхныя умовы супрацы. Были приглашены на встречу в Русский театр. Мы встретились с директором, главным режиссером и завтруппы. Мы пообщались, у нас появилась некоторая... Да, планируем посотрудничать и выпустить продукт, хороший продукт. Як падкрэслівае тэатральны крытык Аляксей Стрэльнікаў, якога звольнілі з Акадэміі мастацтваў праз забастоўку, беларускія тэатры ніколі не былі вольнымі ад дзяржаўнай цэнзуры, і магчымасць паказу пэўных спектакляў вялікае дасягненне. Вельмі рэдка калі беларускія тэатральныя дзеячы выказваліся ад сябе наконт грамадскай палітычнай сітуацыі. Зараз гэта все вельмі змянілася. І тое, што раней рабіў адзін свабодны тэатр, то зараз у нас такіх свабодных тэатраў шмат. Былы амбасадар, міністр культуры ды дырэктар Купалаўскага тэатру, а цяпер кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка глядзіць на гэтую сітуацыю як на магчымасць раскрыцця ўнутранага культурніцкага патэнцыялу праз з'яўленне крэатыўных праектаў і пазадзяржаўнага падтрымання. Я перакананы, што праз гэта пазней, вельмі ўжо хутка, калі мы пачнем будаваць новую Беларусь, гэта будзе новы подых, новы этап, вельмі стратэгічны, вельмі важны этап развіцця нацыянальнай беларускай культуры як у самой Беларусі для беларускага грамадства, так і запатрабаванасці яе ў сусвеце. А ціск на дзеячаў культуры працягваецца дагэтуль. Паводле звестак Беларускага фонду культурніцкай салідарнасці са жніўня 2020 года да сёння пад рознага кшталту рэпрэсій патрапілі 524 прадстаўнікі культуры, болей як 120 чалавек з іх з тэатральнай галіны. Марыля Дакуцька, Белсад. Адразу пасля аб'ектыву глядзіце навіны, падобныя да жартаў, і жарты, падобныя да навінаў. Сам нехта падказвае сілавікам, дзе паркавацца. На БелАЭС адбыўся страйк. Лукашенка асабіста дапытаў Карпянкова: не прапусціце вечаровага шпілю. А я на гэтым развітваюся. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. «103 гады таму нам у спадчыну засталася краіна.